Вы з намі, а гэта значыць імкненне да ведаў ваша якасць. 5 аматараў роднай мовы, якія да таго ж цікавяцца гісторыяй і культурай сваёй краіны, сёння ў нашай студыі. Але па чарзе ўзяць удзел у вялікай гульні давядзецца толькі 3 з іх. Хто гэта будзе, хутка стане вядома. Знаёмімся. Прывітанне, паважаныя тэлегледачы, мы каманда з гораду Калінкавічы. Я вітаю вас і хочу прадставіць сваю каманду. Тацяна Васильевна, пераможца конкурсу «Пазнай Беларусь». Гэта Наталья Андреевна, моя даўняя знаёмая, загадчыца Юравіцкага школьнага краязнаўчага музею. Наша Дар'я Михайловна, пераможца рэспубліканскіх і абласных конкурсаў па краязнаўству. І Светлана Михайловна, мой асабісты карэктар, моя першая настаўніца беларускай мовы. І я, Сергей Владимирович, на данный момант выконваю абавязкі дырэктара Калінкавіцкага краязнаўчага музею. На пытанні па мове, культуры і гісторыі Беларусі удзельнікі адказваюць у тэлеграм-канале Віктарыны. Першы, хто адказвае правільна, атрымлівае 10 балаў. 3 гульцоў з найбольшай колькасцю балаў возьмуць удзел у вялікай гульні. Лепшы з фіналістаў атрымае падарунак. Па-руску свадьба, па-беларуску ці верыце вы, што словы лёс і планіда сінонімы? Якога слова не хапае ў фразеалагізме як кот? У якім годзе савецкія войскі былі выведзены з Афганістана? Ці верыце вы, што кадаўб гэта традыцыйнае адзенне беларусаў? Якое возера Гомельскай вобласці самае вялікае? У народзе кажуць: хлеб усяму. Сапраўднае імя Якуба Коласа? Што шые шавец, адзенне ці абутак? Тры удзельнікі з найбольшай колькасцю набраных балаў у залежнасці ад рэйтынгу выбіраюць тэму, чарговасць і рыхтуюцца да вялікай гульні. Мяне зовут Сергей, я набраў найбольшую колькасць балаў, выберу катэгорыя «Культура» і буду гуляць 3-м. Меня зовут Дарья, я набрала другую колькасць балаў. Выбираю категорию «История» и гуляю другой. Меня зовут Наталья, мне засталась категория «Мова», я гуляю першей. Мы пазнаёміліся з фіналістамі. Першы з іх, а менавіта Наталья, накіроўваецца на пляцоўку вялікай гульні. Ну а астатнія застаюцца за сталом, сачыць за гульнёй, правяраць свае веды і даваць карысныя парады, калі ў іх будзе патрэба. Бо дапамога каманды – гэта дазволеная падказка для фіналіста.
Наталя, я рада вітаць вас на пляцоўцы вялікай гульні. Добрый день. Скажите, адкуль вы прыехалі? Я прыехала з аграградка Юравічы Калінкавіцкага района, в якім з'яўляюся кіраўніком гісторыка-краязнаўчага музея спадчына. Раскажыце мне і ўсім гледачам, чаму абавязкова трэба наведаць Юравічы Калінкавіцкага района? Ну, Юравічы, канешне, трэба наведаць. Гэта, па-першае, найпрыгажэйшыя краявіды. Вось. Таксама Юравічы славяцца тым, што ў нас знаходзіцца стаянка першабытнага чалавека, якая была абноўлена і адкрыта ў 2022 годзе. Вось, таксама археалагічны комплекс, гэта мужчынскі манастыр, які вядомы з 18 века. І пабудаваны быў у гонар цудатворнай іконы Божай Мацеры Юравіцкай міласэрнай, копія якой зараз знаходзіцца ў манастыры. Цудоўна. Пачынаем. Катэгорыя мова. Першае пытанне. Які з варыянтаў дзеяслова «есці» у форме другой асобы множнага ліку ужыты правільна? Вы ядзіце, вы едзяце, ці вы ясце? Я думаю, што будзе варыянт В. Вы ясце. Не, варыянт А. Вы ядзіце. Вы ядзіце. Вы што робіце? Ядзіце. Вы спрабуйце, гуляйцеся з гэтымі словамі, да. складайце сказы, думайце. Можете нават спытаць дапамогі вашых сяброў. Не, давайте спынемся на варыянце ясце. Ясце. Варыянт В. Да. Я прымаю ваш адказ. Дзеяслоў «есці» адносіцца да рознаспрагальных і мае адметную форму спражэння. Напрыклад, у форме першай асобы множнага ліку правільна казаць «ямо». А вось у другой асобе множнага ліку «ясце». Вы правільна адказалі. Малайчына, Наталя, добра. Другое пытанне. Колькі гукаў налічвае слова «жаліцца»? І варыянты 6, 7 ці 8. Наталя, вось зараз трэба згадаць школьныя гады, фанетычныя разборы слоў, Все. літары і гукі. Так, зжаліцца. Так, 8 літр мы бачым, да? Жаліцца, 8 літр. Так, 8 літар. А колькі гукаў? Зжаліцца 7 гукаў. А чаму Я 7? лічу, ну, С падвоеная. Зжаліцца. Не хацела зжаліцца над гэтым сабакам. 8. 8? Да. А чаму? Таму што, Адкуль 8? 8 літар у нас і 8 гукаў. ну, такое тоже таксама можа быць. А можа звернемся да вашых сяброў? Давайте 7. 7. Я прыняла ваш адказ. С падаўжаецца. Падаўжаецца. Гэта так. І замест 2 літар толькі 1 гук. А вось гэта збег зычных. З ж. Наталя, што Ж, падвойная ж. Вось 6 гукаў. Вы адказалі неправільна. Нічога страшнага, нічога. Наталя, які з прапанаваных варыянтаў напісання слова будзе правільным? Йод, еод ці іод? Ці даўно вы глядзелі ў слоўнік? У слоўнік глядзела даўно, але я думаю, што будзе пісацца йод. А. Варыянт першы А. Йод. Да. Наталя, вы скрываете ад нас тое, што вы спіце і у вас пад падушкай арфаграфічны слоўнік беларускай мовы. Гэта правільны адказ. Малайчына. Наступнае заданне. Якое значэнне мае фразеалагізм «як жару ухапіўшы»? Ага. І 3 варыянты. Гэта значыць хутка бегчы, гэта нечакана з'явіцца ці вельмі моцна. Такі цікавы фразеалагізм, як жару ухапіўшы. Ну, адразу ў галаве такое, як зненацку нешта. Нечакана з'явіцца. Пабег, нібы жару ухапіўшы. Так, хутка бегчы. Вельмі моцна думаю, што не точна, як жару ухапіўшы. Хутка бегчы.
Я Вы лічу, паміж што... першымі двума, так, вагаецеся? Хутка бегчы нечакана з'явіцца. І перамагае які варыянт? Варыянт А – хутка бегчы. Пабег. Хутка бегчы. Ну, калі прадстаўляць эту карціну ў сябе ў галаве, то хочацца сказаць, што хутка бегчы. Канчаткова. Да. Добра, я прыняла ваш адказ. Фразеалагізм, як жару ухапіўшы, заўсёды меў і мае значэнне хутка бегчы. Малайчына. Не заўсёды гаспадыні у ранейшыя часы маглі захаваць вось гэтыя жарынкі ў сябе на прыпечку. Ім вельмі часта даводзілася хадзіць да суседкі, каб узяць колькі гэтых вугалькоў і данесці да хаты. І ўзяўшы гэтыя жарынкі, яна бегла, жару ухапіўшы, каб яны яшчэ цепліліся. Вось такая этымалогія гэтага выразу. Наступнае пытанне. У якім з прапанаваных выразаў дапушчана граматычная памылка? 3 цяляці, 3 цялят ці 3 цялёнкі? 3 цялёнкі. Я лічу, што граматычная памылка дапушчана ў варыянце В. 3 цяляці можна сказаць, 3 цялят таксама можна сказаць, 3 цялёнкі. Упэўнена. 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 Мне прымаць ужо адказ? Да. Добра. 3 цялёнкі, дык 3 цялёнкі, кажа Наталля. Менавіта ў гэтым выразе яна адзначае, ёсць памылка. Назоўнік цяля – гэта назва маладой істоты. Ужываецца са зборнымі лічэбнікамі і мае адпаведныя суфіксы і канчаткі. 3 цялёнкі. Менавіта ў гэтым выразе дапушчана памылка. Наталья, вы адказалі правільна. І апошняе 6-е пытанне. Знайдзіце памылковы варыянт сярод прапанаваных. Жаніцца з верай, пабрацца з верай ці ажаніцца на веры. Ой. Я лічу, мабыць, што неправільны памылка будзе дапушчана ў варыянце А. Жаніцца з верай, на вашу думку, неправільны варыянт. Мабыць, да. Але я не ўпэўнена. Ну, калі вы не ўпэўнены, то можа спытаць дапамогі ў сяброў? Давайте спытаем, сябры мае. Дапамажыце, калі ласка, адказаць на пытанне. Наталья, што гавораць вашы сябры? 3 чалавекі за тое, што неправільны варыянт жаніцца з верай. А 1 чалавек кажа, не, трэба браць варыянт В, а жаніцца на веры – гэта неправільны вынік. Я лічу, таму што я да гэтага думала, жаніцца з верай. Лічу, што неправільны варыянт будзе жаніцца з верай. Згодны і са сваімі сябрамі. Да. Так. Вось пабрацца з верай чамусьці ніхто... Чамусьці ніколі не выкарыстоўвалась. Але ўсе лічаць, што гэта правільна. Ну, да. Чамусьці так. Я лічу варыянт А. Я прымаю гэты адказ. Пабрацца з верай. Так кажуць беларусы. Жаніцца з верай, са Святланай, з Натальяй, з Вольгай. І так кажуць беларусы. А вось ажаніцца на веры ніколі не кажуць. Гэта памылковы варыянт. Вы памыліліся, шкада. Ну, нічого. Зато будем ведаць. Так, Наталья, у вас 40 балаў. Гэта добрая сума. І яе можна прымножыць. Вы можете паставіць на кон усе свае балы, усе 40, ці пэўную колькасць ад гэтай сумы і атрымаць пытанне ад мяне. Пытанне будзе з гісторыі. Калі вы адкажаце на яго, то вашы балы прымножацца на тую суму, якую вы паставілі. А калі неправільна адкажаце, то мы адмінусуем тыя балы.
На кон ставим 20 баллов. 20 балаў. Да. Менавіта такой сумай вы рызыкуеце. Да. 20 балаў. Добра. Як у Вялікім княстве літоўскім называлася грашовая пошліна, якая спаганялася з гандляроў за правоз тавараў праз дзяржаўную мяжу? Грашовая пошліна. Таможня гэта мытня. Мытня. Мыло? Не, ой. Мытня. Таможня. Наталя, Не ведаю, не адкажу. не адкажыце. Но мне вельмі цікава. Ёсць мытня, а грашовая пошліна, якая спаганялася. Мыта. Проста мыта. Нет, такого слова не ведаю. Цяпер ведаеце, што такое мыта. Да. Добра ведаеце беларускую мову. І мне здаецца, вы атрымалі задавальненне ад гульні. Конечно, великое задовольнение атрымала. У вас 20 балаў. Я віншую вас з гэтым. Дякую. Даша, я рада вітаць цябе на гэтай пляцоўцы. Добры дзень. Добрый день. Раскажы, калі ласка, пра сябе. Дзе ты нарадзілася? Я народилась в городе Калинковичи. Любіш свой горад? Горад Калінкавічы? Вельми его кахаю. Ну, а калі б запрашала сяброў ці родзічаў, то казала б, прыязджайце ў Калінкавічы, таму што... Тому что там шмат мясцін старажытных, якія можна пасяціць, шмат помнікаў усякіх. І калі хочаце яшчэ ад душы пасмяяцца, так, Да. то прыязджайце на фестываль Аўцюкі, правда? У Калінкавіцкі раён. Ну, добра. Дашачка, пачынаем? Пачынаем. Першае пытанне з катэгорыі гісторыя. Якую бітву, што адбылася на беларускіх землях, расійскі імператар Пётр I назваў маці Палтаўскай баталіі? І варыянты: бітва пад Грунвальдам, бітва каля Лясной і бітва на сініх водах. Калі ласка. Грунвальдская битва 1410 года, битва каля Лясной, на синіх водах, ну да. І вось што табе падаецца? Мабуть, П или А? Ты выбіраеш ці А, ці В. Так, Да. вагаешся. Слухай, Дашачка, дык можна ж спытаць дапамогі сяброў? Да, Добры варыянт? да. Добры. Давай. Паважаныя мои сябры, дапамажыце, калі ласка, адказаць на пытанне. Даша, каманда гаворыць, што трэба браць варыянт Б. Бітва каля Лясной. Усе адзінадушныя. Я надеюсь, что моя команда верно ответила на это пытание, потому что выбираю Б. Битва каля Лясной. Я зразумела, я прыняла твой адказ. Гэтая бітва адыграла важную падрыхтоўчую ролю у перамозе расійскай арміі над шведамі пад Палтавай у 1709 годзе. І гэта бітва каля Лясной. Малайчына. Дякую вам, мои даражэнькія сябры. Ідзем далей. Даша, ці гатова ты да другога пытання? Да. Як звалі князя, падчас праўлення якога Мінскае княства дасягнула вяршыні сваёй магутнасці? Уладзімір, Глеб ці Рагвалод? Ну, Рагвалод гэта Полацкае княжество. Владзімір гэта Кіеўскае, калі я не памыляюсь. Я думаю, что Глеб Б. Гэта твой адказ. Да. Ты так упэўнена? Ну добра, я прымаю твой адказ. Дзякуй. Сын Усяслава Чарадзея, дзядзька Ефрасіні Полацкай, правіў у пачатку 12 стагоддзя Мінскім княствам. І гэта быў Глеб. Малайчына. Ідзем далей, Даша.
Трэцяе пытанне. Згадайце назву сістэмы ўмацаванняў уздоўж заходняй мяжы СССР 1939 года. Гэта лінія Молатава, лінія Кёрзана ці лінія Сталіна? Ну, я ведаю линию Сталина. Мабуть, мне кажется, что это будет яна, але... Вы з сябрамі, пэўна, падарожнічалі і ведаеце пра гэта? Ну, на линии Сталина мы не были, шкада, но я ведаю, на гэтай линии проходили боевые действия. Дзеянні, так? Дзеянні. Баявыя дзеянні адбываліся. А калі яны адбываліся? У годы Айчыннай войны. Мабуть, линия Молотова. Так вы ж казалі лінія Сталіна. Я точно не ведаю. Спыніцеся на якім-небудзь варыянце, Даша. Линия Молотова. Добра, я прыняла адказ. Нягледзячы на перанос заходняй мяжы на захад, лінія Сталіна адыграла значную ролю ў стрыманні нямецка-фашысцкіх войскаў у першыя месяцы Вялікай Айчыннай вайны. Гэта лінія Сталіна. Шкада. Вы памыліліся. Шкада. Нічога страшнага, ідзем далей. Вызначце самую масавую легальную беларускую партыю ў заходняй Беларусі ў 20-е гады 20-го стагоддзя. Беларуская хрысціянская дэмакратыя, беларуская сялянска-работніцкая грамада ці камуністычная партыя заходняй Беларусі. Если я не помыляюсь, коммунистичная партия Заходней Беларуси, але ж я слышала и про В. Я думаю, что В – коммунистичная партия Заходней Беларуси. Угу. Прымаць адказ? Да. Добра, я прымаю адказ. Беларуская сялянска-работніцкая грамада была буйнейшай палітычнай арганізацыяй, якая была забаронена польскімі ўладамі ў 1927 годзе. А больш як 4000 яе актывістаў аддадзена пад суд. Даш, вы памыліліся. Хаця гэты адказ у вас быў. Ідзем далей, Даша. Манахам якога са старажытных беларускіх манастыроў стаў вялікі князь Войшалк і 3 манастыры: Лаўрышаўскі манастыр, Бельчыцкі Барысаглебскі манастыр ці Баркалабаўскі манастыр. Даша, магчыма, вы наведвалі адзін з гэтых старажытных манастыроў? Шкада, не. Першае, пра што вы падумалі, Даш? Ну, Бельчыцкі, Барысаглебскі манастыр. Вам гэта спадабалася? Да. Так? Баркалабаўскі манастыр яшчэ і Лаўрышаўскі манастыр. І вы выбіраеце? Бельчыцкі, Барысаглебскі манастыр. Зразумела. Дзякуй, Даша. Паводле летапісных звестак, Войшалк стаў манахам Лаўрышаўскага манастыра, што пад Навагрудкам. Вы памыліліся. Нічога страшнага. І яшчэ адно пытанне, 6-е. Як у канцы 19-го, пачатку 20-го стагоддзя называлі заможных сялян? Варыянты: цяглыя, кулакі і смерды. Цяглыя, ці кулакі, ці смерды. Ну, Канец 19-го, пачатак 20-го стагоддзя. Заможныя сяляне. Мабуть, кулакі, смерды. Я не думаю. Цяглыя, мабуть. Ну, ўсё ж таки думаю, мабуть, кулакі, Б. Мне прымаць ваш адказ? Да.
Добра, я прымаю ваш адказ. У канцы 19-го, пачатку 20-го стагоддзя заможных сялян называлі кулакамі. Вы правильно адказалі. Дашачка, у вас 30 балаў. З іх можна зрабіць 60, 50 ці 40. Ці пакінуць 30. Скажите, вы хотели бы примножить вашу сумму? Давайте поспробуем. Якую сумму вы ставите на кон? У вас 30 баллов. Ну, пускай будет 10. Ну, добра. 10 баллов ставіць Даша на кон і атрымлівае пытанне з катэгорыі мова. Цапстрыкі. Ці верыце вы, што ў пачатку 20-го стагоддзя гэтым словам называлі малых дзяцей? Цапстрыкі. Тут адказ такі, ці так, ці не. Звучить цікаво. Але я не слышала, как... Ну, вы малых дзяцей так называлі калі-небудзь? Нет. Не. А Нет. чулі, каб так малых дзяцей называлі? Нет. Я думаю, что не. Гэта правільны адказ, малайчына. Даша, зараз у вас 40 балаў. Я віншую вас. Дзякуй, вялікі дзякуй. Сергей, я рада вітаць вас на пляцоўцы вялікай гульні. Алена, мне таксама прыемна зноўку з вами сустрэцца ўжо ў рамках гэтага праекта. Колькі гадоў вы цікавіцеся гісторыяй і колькі гадоў вы працуеце ў Калінкавіцкім музеі? Колькі гадоў я цікаўлюсь гісторыяй? Ой, цікаўлюсь даўно, калі бацькі мне купілі вось дзіцячы набор з дыназаўрамі. Вось, поэтому можна адлік браць з гадоў 5. Я марыў, каб у мяне быў і набор з рыцарамі, вось. Ну, гэта так, матэрыяльна. А ўжо у плане ведаў я вельмі рана прачытаў гісторыю Беларусі. Вось, усе школьныя падручнікі. Мне было цікавы перыяд сярэднявечча. Ну, і так вось пашло, і дашло до того, што я стаў Гісторыкам. навуковым супрацоўнікам. Сергей, а пра які экспанат Калінкавіцкага музея вы б хацелі расказаць? Ну, на сённяшні момант у нас налічваецца 10 000 экспанатаў, але вось такі, які і цікавы, і першы згадваецца, мне прыходзіць на ум, гэта Святое пісьмо. Гэта аркуш паперы, на якім напісаны такі тэкст. Святое пісьмо знойдзена на Святой гары, вось, і передана монахам ад апостола Андрэя. І у каго ёсць гэта пісьмо, таго не возьме ні пуля, ні штык. З гэтым пісьмом наш земляк, дзедок Васіль Григорович прайшоў усю Вялікую Айчынную вайну з 41 по 45 год. І з ім нічога не здарылася. Зараз гэта пісьмо экспанат нашага ваеннага зала. Дзякуй, вельмі цікава, ну а цяпер гуляем. Давайте паспрабуем. Назовіце першага народнага паэта Беларусі. Варыянты: Якуб Колас, Пятрусь Броўка, Янка Купала. Амаль што ўпэўнены, што гэта не Пятрусь Броўка, і астанаўлюсь на варыянце А, гэта Якуб Колас. А чаму не Янка Купала? Чаму не Янка Купала? Ведаеце, яны пачыналі, што у... Ну, прыкладна адначасова. Адначасова, да, у адзін і той жа перыяд. Можа, быў Пятрусь Броўка першым? Можа, і быў, але я адкажу, што гэта варыянт А. Варыянт А? Якуб Колас. Якуб Колас. Добра, я прыняла ваш адказ. Ганаровае званне народнага паэта Беларусі Якуб Колас атрымаў у 1926 годзе, а Янка Купала у 1925. Першым народным паэтам Беларусі з'яўляецца Янка Купала. Сергей, вы памыліліся? Прымаю. Але нічога страшнага няма, ідзем далей. Як называлі нячысціка, які, на думку нашых продкаў, з'яўляўся своеасаблівым духам вады? Варыянты: хабёр, вадзянік,
ці паднор? Своеасаблівы. Можа, тут ключовое слово своеасаблівы? Не, Якісь, типа, гэта не падвох? ключавое слово, не. Дух Ну, вады. самы просты адказ Б, вадзянік. Вось, але я ўжо неяк сумняваюсь. У нас ёсць і простыя пытанні. Паднор. Ну, паднор будзе той, хто жыве не на беразе, а вот каля берага. Так, хабёр. Мабыць, варыянт Б, вадзянік. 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 Я прымаю ваш адказ. Сівавусы, згорблены, ён залёг між цінай. Менавіта так у Максіма Богдановича у вершы пра вадзяніка. Вы правільна адказалі. Малайчына. І трэцяе пытанне. Давайте. У якім беларускім горадзе была надрукавана першая кніга на старажытна-беларускай мове? Гэта Нясвіж, Мінск ці Полацк? Бачце, на старажытна-беларускай мове. Так. Тут галоўнае. Старажытна-беларуская. Калі браць, што старажытна-беларуская мова пашла уже з сярэднявечча, стала фарміравацца. Давайте будзе варыянт А, Нясвіж. Нясвіж. Хаця першадрукар Францыск Скарына, ён друкаваў свае кнігі на мове руськай. Ну, на сярэднявечча уже Полацк такой значнай ролі не адыгрываў. А вось у Нясвіжы, Нясвіжскі замак, Радзівілы, вось там уже все закруцілася. Там жыццё кіпела. Кіпела. І ваш адказ? А, Нясвіж. У 1562 годзе Сымон Будны надрукаваў першую на беларускіх землях кнігу на старабеларускай мове. Яна называлася «Катэхізіс». І адбылося гэта у Нясвіжы. Малайчына. Дзякуй за падтрымку. Цудоўна. Чацвёртае пытанне. Спрытнага Стэльмаха пані запрасіла ў маёнтак. Так, у драматурга Яўгена Рамановича. А што рабіў Стэльмах? Хамуты і сёдлы, сані і калёсы ці сярпы і косы? Пытанне зразумела, ведаеце, Алена. Я цікаўлюся паходжаннем прозвішч, і вось ёсць такое прозвішча Стэльмах. Ну так, знянацку вы яго задалі, што зараз трэба круціць у галаве і вспамінаць Стэльмахаў і чым яны займаліся. Ну, вагаюсь паміж А, хамуты і сёдлы, сані, і Б, сані і калёсы. Спынюся на варыянт А, хамуты і сёдлы. Хамуты і сёдлы. Сергей, дарэчы, гэта ж чацвёртае пытанне. Магчыма, вы гатовы папрасіць каманду дапамагчы? Можа, гэтага трэба? Дзякуй за падказку. Папросім падказку у каманды. Паважаная каманда, я задам вам пытанне. Паспрабуйце мне дапамагчы адказам. Чым займаўся Стэльмах? Сергей, ваша каманда гаворыць, што Стэльмах рабіў сані і калёсы. Я, мабыць, змяню варыянт свайго адказа з хамутоў і сёдзел на Б, сані і калёсы. Я адказваю Б, сані і калёсы. Добра, я прымаю ваш адказ. Спрытнага Стэльмаха пані запрасіла ў маёнтак, каб ён адрамантаваў сані і калёсы. Малайчына. Дзякуй. Вялікі дзякуй за падказку. Вось, прыемна, што далі правільны адказ і чым мне дапамаглі. Ідзем далей. Як называецца беларускае жаночае паясное адзенне, доўгая шырокая спадніца ў рознакаляровую клетку або ў палосы? Гэта панёва, гэта павойнік ці андарак? Пытанне зразумела. Вось на прыкладзе нашага калінкавіцкага строю я дакладна ведаю, як будзе называцца доўгая шырокая спадніца ў рознакаляровую клетку або ў палосы.
І таму адказ мой будзе В. Андарак. Добра, я прыняла ваш адказ. Павойнік – гэта галаўны ўбор. Панёва – нешытая спадніца. Андарак быў абавязковым элементам адзення беларусак да 20-го стагоддзя. Гэта спадніца у клетку ці ў палосы. Доўгая, шырокая. Вы правільна адказалі. Перахваляваўся на такім простым пытанні. Увесь час чакаю ад вас некага падвоху. Ну, так і ёсць, трэба. Ніхто ж не казаў, што будзе лёгка. Сергей, апошняе пытанне. Каля пасады лесніковай цягнуўся гожаю падковаю стары высокі лес цяністы. А хто з беларускіх аўтараў напісаў гэтыя радкі? Якуб Колас, Уладзімір Караткевіч ці Пімен Панченка? Мне здаецца, гэта з паэмы «Новая зямля» Якуба Коласа. Радкі. Мне здаецца, што гэта адказ. Варыянт А – Якуб Колас. Паэма «Новая зямля» была напісана ў 1923 годзе Якубам Коласам. Малайчына. Гэта правільны адказ. Дзякуй. Сергей, цудоўна. Сергей, у вас 50 балаў. На гэты момант вы ўжо пераможца віктарыны «Веды ў кубе». Можете прымножыць свае балы. У вас будзе не 50, а, напрыклад, 100. Хочаце? Ну, давайте паспрабуем. О, добра, рызыковы такі хлопец у нас сёння. Все-таки 100 балаў? Не кожны дзень 100 балаў даюць? Ну так. Увага! У якім годзе была прынята Канстытуцыя Рэспублікі Беларусь? У нас у музеі ёсць першы варыянт беларускай канстытуцыі. Таму мой адказ будзе 1994 год. І гэта правільны адказ. Малайчына Сергей, у вас 100 балаў. Я вас віншую, і вы пераможца сённяшняй гульні. Дзякуй за віншаванне. Нашы фіналісты атрымалі моцныя ўражанні. Ну а гэты цудоўны кубак я сёння з задавальненнем перадаю Сергею. Сергей, калі ласка, трымайце, валодайце, ён цяпер ваш. Алена, вялікі дзякуй. Паважаныя тэлегледачы, хачу сказаць, што перадача вельмі класная, цікавая. Мне вельмі спадабалася ў ёй удзельнічаць. Падзяка ўсім арганізатарам, а таксама я хачу выказаць падзяку ўсім сваім настаўнікам, усім сваім выкладчыкам, у якіх я навучаўся. Я ўсіх помню, з павагай да ўсіх. Дзякуй вам. У будаўніцтве важна закласці добры падмурак. У адукацыі назапасіць веды. Стварыце свой падмурак ведаў, бо за багацце іх не купіш.